Да 2,5 гадоў калоніі у берасці вынеслі прысуд 7-й групе абвінавачаных у гэтак званай карагоднай справе. Паводле яе судзілі ўжо 69 чалавек. Не спыняюцца і іншыя палітычна матываваныя затрыманні і суды. Аб гэтым і не толькі распавяду вам я, Катя Малей. Сектаральныя рэпрэсіі ў адказ на сектаральныя санкцыі. Машина працуе так, что не могут всех одразу в один день. Вот то журналисты, то эксперты, то политологи. Вот зараз Мацкевич. Ад нас просто спрабуюць схаваць тое, што фактычна будзе выносіцца абсалютна неправасудны прысуд. Марыю Калеснікаву і Максіма Знака пачалі судзіць у закрытым рэжыме. Полностью на баку беларусаў. Прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі спаткаўся са Святланай Ціханаўскай. Маем падтрымку, маем салідарнасць, маем гатоўнасць ціснуць на рэжым з іхняга боку і падтрымліваць тых, хто ў бядзе. Ціск уладаў на грамадзянскую супольнасць не спыняецца. Сёння пад удар трапілі навукоўцы. У тым ліку філосаф і метадолог Уладзімір Мацкевіч, які, між іншага, сувядоўца праграмы «Размова» на Белсаце. Затрымалі таксама ягоных паплечнікаў. Чаму улада не спыняе ціску і да чаго гэта можа прывесці? Ірына Дарафейчук. Ад хуліганства да захоўвання наркотыкаў і ад паклёпу да знішчэння маёмасці. Ажно 17 артыкулаў крымінальнага кодексу працаўнікі КДБ паказалі Уладзіславу Вялічку ў пастанове на Ператрус. Пра тое, што старшыню міжнароднага кансорцыуму «Еўра-Беларусь» затрымалі, паведаміла ў Фэйсбуку ягоная жонка Алена Вялічка. Сёння о 8:10 до нас прыехалі і пераскочылі цераз плот людзі з КДБ і ўчынілі ператрус па ўсім доме. Майго мужа Улады Вялічку забралі і ўсю ягоную тэхніку. Ператрус працягваўся 2 гадзіны. Сёння ж у Менску затрымалі метадолага і філосафа Уладзіміра Мацкевіча, заснавальніка лятучага універсітэту. Паводле папярэдняй інфармацыі, супрацоўнікі КДБ таксама правялі ў ягоным доме ператрус. Затрыманая і сацыёлаг-дэкуратарка лятучага універсітэту Таццяна Вадалашская на 10 сотняў у межах крымінальнай справы. Цяпер яна знаходзіцца ў ізалятары на Акрэсціна ў Менску. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў называе дзеянні ўлады сектаральнымі затрыманнямі ў адказ на сектаральныя санкцыі захаду і адзначае, што такім чынам улада спрабуе пераканаць сябе ў сваёй перамозе. Але тое, што адбываюцца рэпрэсіі, даказваюць якраз, што яна на самой справе адчувае, што не перамагла, адчувае, што як толькі іх прыпыніць, адразу людзі зноў выйдуць, адразу у людзей з'явіцца новая матывацыя. Ад стратэгіі ціску, затрыманняў і арыштаў улада адыходзіць не збіраецца, лічыць Віталь Цыганкоў. Для яе рацыянальнасць і лагічнасць не інтарэсы краіны, а інтарэсы толькі захавання сваёй уласнай улады. І дзеля гэтага яна здольна рабіць такія крокі, якія прыносяць шкоду краіне. Людзі выязджаюць, лепш людзі затрымліваюцца, адбываюцца санкцыі, адбываецца ізаляцыя міжнародная, але все гэта адкідваецца, паколькі улада лічыць, што галоўнае захаваць уладу. Кіраўніца гарадзенскага дзіцячага хоспісу Вольга Вялічка, якая праз пераслед улада ўмусіла з'ехаць з краіны, разгром рэжымам грамадзянскай супольнасці тлумачыць проста. Улада, якая сёння існуе ў краіне, яна боится любой актыўнасці, боится тых людзей, якія б маглі павесці за сабой іншых людзей. Ад знішчэння ўладамі грамадзянскай супольнасці пацярпяць у першую чаргу грамадзяне краіны, адзначае Вольга Вялічка, бо недзяржаўныя арганізацыі праводзілі вялікую працу з людзьмі. Дзяржаўныя установы адукацыі, аховы здароўя і ўсё астатняе, яны проста не здольныя аказваць на сённяшні дзень якасныя паслугі, якіх патрабуе насельніцтва. Гэта прывядзе да таго, што будзе маргіналізацыя грамадства, з майго пункту гледжання алкагалізацыя і другія іншыя працэсы. Але нават ва ўмовах абмежаваных магчымасцяў беларусы могуць дзеяць для захавання і развіцця грамадзянскай супольнасці, кажа Вольга Вялічка. Аддаваць дзяцей у беларускія класы, вывучаць мову і гісторыю, падтрымліваць палітвязняў і ўсведамляць, што калі ты не цікавішся палітыкай, то палітыка зацікавіцца табой. Ірына Дарафейчук, Белсат. Тое, што грамадства хацела б ведаць, улады зрабілі
таемным. У сталіцы распачаўся закрыты суд над палізняволенымі Марыяй Калеснікавай і Максімам Знакам. Сябрам штабу Віктара Бабарыкі і чальцам Координацыйнай рады пагражае да 12 гадоў турмы. Іх абвінавачваюць адразу паводле 3 крымінальных артыкулаў. Як выглядаюць зняволеныя пасля амаль 11 месяцаў за кратамі і якая інфармацыя прасачылася за сценкаў суда, распавядзе Вольга Старасціна. І праз краты чароўная усмешка Марыі Калеснікавай. Знак, які полюбілі мільёны беларусаў. Ды Максім Знак. Пачаўся суд над чальцамі прэзідыуму Координацыйнай рады. Рано очень выехали из СИЗО. Здесь они были, еще 9 не было. Вот. Прошли массу обысков. Один там в СИЗО полностью абсолютно. Один в СИЗО, потом в конвое, потом здесь. Да? Они в наручниках или нельзя про это говорить? Везли в наручниках, сейчас без. Без кайданкаў, зато як небяспечныя злачынцы ў клетцы. Ім забараняюць размаўляць не толькі з журналістамі, але нават і паміж сабой. Я вам еще раз повторяю, прекратите разговоры между собой. На суд не пусцілі ні паплечнікаў, ні нават сваякоў Марыі і Максіма. Тата Марыі прынёс для адвакатак і для дачкі ружы. Паводле заканадаўства перад судом родныя могуць пабачыць падсудных. Але пабачыць Машу змог толькі на відэа. Человек на охране сделал звонок, где на том конце ему скажут, да, родственников мы не пускаем. Я хочу напомнить, что Александр Павлович за все время не получил ни одного свидания с Марией, то есть уже чуть меньше года он не видел своей дочери. Паседжанне праходзіць у закрытым рэжыме, нягледзячы на тое, што судзяць публічных асобаў. І грамадства хацела б ведаць, у чым менавіта абвінавачваюць Калеснікаву і Знака. Ніякіх доказаў тых здзяйснення дзеянняў па тых артыкулах, у якіх абвінавачваецца Максім і Марыя, просто не можа быць, таму што яны гэтых дзеянняў не здзяйснялі. Адпаведна, ад нас просто спрабуюць схаваць вось тое, што фактычна будзе выносіцца абсалютна неправасудны прысуд. Іх абвінавачваюць паводле 3 крымінальных артыкулаў. У публічных закліках да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы, у змове з мэтай захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам, у стварэнні экстрэмісцкага фармавання і кіраўніцтве ім. Знаку і Калеснікавай пагражае да 12 гадоў турмы. Як асобы, якія прызывалі да правядзення новых выбараў, можна абвінаваціць у захопу улады. Таму што выбары – гэта абсалютна легальны інструмент перадачы улады, і гэта не можа ніяк асацыявацца з захопам улады. Выказванні Максіма Знака і Марыі Калеснікавай былі публічнымі, і кожны ахвочы можа пераканацца, ці супярэчылі яны нацыянальным інтарэсам Беларусі. Наконец поставить точку на этом и жить в новой Беларуси спокойно и по закону. Спасибо вам всем. Живи Беларусь! Давайте покажем всем пример, как можно мирно отстаивать право на свободу. Белорусы, вы невероятные! У справе Максіма Знака і Марыі Калеснікавай толькі апраўдальны вырак можа быць правільны. Але на законнасць дзеянняў уладу разлічваць не даводзіцца, мяркуе сястра Марыі Калеснікавай. Приговор будет суровым, да, скорее всего, он будет суровым, возможно, максимальным. Власть действительно расправляется самым таким жестоким, суровым образом со своими главными противниками. Но с другой стороны, чем больше эти сроки, приговоры, тем больше это говорит о том, что власть слабая. Марыю Калеснікаву і Максіма Знака затрымалі летась на пачатку верасня. Марыю паспрабавалі вывезці з Беларусі ва ўкраіну, але яна парвала пашпарт. Чальцы штабу Віктара Бабарыкі і сябры прэзідыуму Координацыйнай рады правялі за кратамі 330 дзён. Вольга Старасціна, Белсат. 4 чалавек, затрыманых напярэдадні на лецішчы разам з музыкамі гурта «Ірдарат», аштрафавалі. 6 іншых сталі фігурантамі крымінальнай справы. Згодна з пратаколам, музыка Александра Грахоўская адмовілася адчыняць вароты для правядзення следчых дзеянняў. На судзе жанчына заявіла, што на лецішчы ніякіх варотаў няма, толькі зламаная брамка.
Кампанія з 15 чалавек заўчора святкавала народзіны удзельніцы гурту «Ірдэрат» Надзеі Калач. Сілавікі скарысталі дрон, каб зняць захоп музыкаў. Іх вінавацяць ва ўдзеле ў леташніх акцыях пратэстаў. Нібыта музычны перформанс дудароў узмацняў пратэставы настрой удзельнікаў шэсця і штурхаў людзей на супрацьпраўныя дзеянні. Памежны камітэт Беларусі паведаміў пра першую смерць мігранта з Іраку на беларуска-літоўскай мяжы. Маўляў, каля пункту пропуску Беняконі, што на Воранаўшчыне, беларускія памежнікі знайшлі мужчыну ў цяжкім стане. Яму спрабавалі аказаць першую дапамогу, але той памёр на месцы. Улады Літвы назвалі гэткае паведамленне правакацыяй. Мы можам пракаментаваць гэта як відавочную дэзінфармацыю. Гібридная атака праводзіцца супраць Літвы і распаўсюд такой дэзінфармацыі. Прыклады гэтага. Гэта трызненне казкі братоў Грым. Мы чакалі правакацыяў ад рэжыму Лукашэнкі. Насамрэч, арганізуючы ўвесь гэты нелегальны шлях, прыцягваючы ў гэтую дзейнасць сваіх памежнікаў, думаю, што яны і самыя не заўсёды кантралююць сітуацыю. Пра смерць іракца на беларуска-літоўскай мяжы літоўскія памежнікі даведаліся не ад сваіх калегаў з Беларусі, а праз інтэрнэт. Пасля абеду праўладныя каналы распаўсюдзілі відэа, на якім зафіксаваныя раненні ў групы мігрантаў з Іраку і паведамілі, што яны ішлі разам з загінулым мужчынам. Паводле тэлеграм-каналу «Пул-першага» расследаванне смерці іракца знаходзіцца на кантролі ў Лукашэнкі. Раней літоўскія ўлады пастанавілі вяртаць іракскіх мігрантаў назад у Беларусь, адкуль яны і ідуць на тэрыторыю Літвы. На сайце Міністэрства інфармацыі з'явіўся адноўлены спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Цяпер у ім ёсць і Белсат. Згодна дакументу, экстрэмісткімі прызналі не толькі сайт і ўсе сацыяльныя сеткі Белсату, але і канал відэахостынгу YouTube з назвай Белсат Ньюс, а таксама лагатып і слова Белсат. На сайце канфіскаваных рэчаў з'явілася відэакамера, якую сілавікі забралі ў журналіста Белсату. За яе просяць амаль 2900 рублёў. Гэты так званы закон, паводле якога нас прыпісалі да экстрэмістаў, ён не забараняе глядзець нашу прадукцыю на камп'ютары ці праз спадарожнік, ці праз сацыяльныя сеткі, ці аплікацыі. Ён, на жаль, забараняе і распаўсюджваць. Так што глядзець нас можна і трэба далей, а таксама дасылаць нам як мага больш сваіх уласных відэа, матэрыялаў, можна пад псеўданімам, которые мы будзем, натуральна, рознымі спосабамі у нас паказваць. 16 ліпеня сілавікі правялі маштабную кампанію пераследу журналістаў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам у Беларусі. У розных гарадах краіны ў журналістаў-фрылансераў прайшлі ператрусы з выняццем носьбітаў інфармацыі. Пасля чаго журналістаў дапыталі як сведак паводле крымінальных справаў, а Ігора Ільяша і Ганну Галёту затрымалі. Яшчэ мацнейшы ціск журналісты Белсату зазналі летась у лістападзе. Журналістку Кацярыну Андрэеву і аператарку Дар'ю Чульцову затрымалі падчас стрыму з плошчы Пераменаў у Менску, дзе адбывалася акцыя памяці забітага пратэстоўца Рамана Бандарэнкі. Менавіта за гэты стрым суд Фрунзенскага раёну Менску і пакараў нашых калежанак 2 гадамі калоніі кожную. З Вялікай Брытаніі, якая стала апошнім прыпынкам у дыпламатычным турне, Святлана Ціханаўская вяртаецца ў Вільню з моцным падтрыманнем. У Лондане лідарку дэмакратычнай Беларусі прымалі першыя асобы краіны, сярод іх і прэм'ер Брытаніі Борыс Джонсан. Што абмяркоўвалі і якую ролю гэты візіт можа адыграць у далейшай барацьбе за дэмакратыю ў Беларусі, разбіралася Надзея Бельская. Зарушыўшыся моцным падтрыманнем, Святлана Ціханаўская пакідае Лондан. Вялікая Брытанія сталася апошняй краінай у дыпламатычным турне дэмакратычнай лідаркі. Падчас візіту на выспу Ціханаўскую прымаў брытанскі прэм'ер-міністр Борыс Джонсан. 27 гадоў беларуская дыпламатыя была замарожаная, але цяпер мы аднаўляем парушаныя сувязі. Я пэўная, нашая сустрэча – гэта толькі пачатак супольнай працы Беларусі і Вялікай Брытаніі. Падчас сустрэчы гаворка ішла пра падтрыманне незалежных медыяў нашай дыаспары ў Брытаніі і пра ўвагу да беларускага пытання ў міжнародных арганізацыях. Мы цалкам на вашым баку. Мы вельмі падтрымліваем тое, што вы робіце. Прыемна бачыць вас. Ён вельмі шчыра цікавіўся тым, што адбываецца ў Беларусі, тым, як Ціханаўская бачыць вырашэнне сітуацыі. Ён, а таксама міністр Дамінік Раб, яны
выказалі зацікаўленасць у канферэнцыі высокага ўзроўню, якая мелася быць пачаткам вырашэння крызісу. Ну і паабяцаў здымаць беларускае пытанне на ўсіх міжнародных форумах, канферэнцыях, івентах, ну, у прыватнасці Вялікая сямёрка, Вялікая двадцатка, АБСЕ, ААН, Рады бяспекі, ААН, тым ліку. Падтрыманне недзяржаўных арганізацый, запуск беларускай службы BBC ці павелічэнне беларускага кантэнту ў цяперашняй. Такія пытанні падчас сустрэчы з міністрам МЗС Брытаніі ўзняла Святлана Ціханаўская, а таксама закранула тэму бесперапынных катаванняў і забойстваў апанентаў рэжыму, апошняй ахвярай якога напярэдадні стаў кіраўнік беларускага дому ва ўкраіне Віталь Шышоў. І хоць візіт у Вялікую Брытанію пачаўся толькі ўчора, пэўныя вынікі ўжо ёсць. Афіцыйная пацверджаная пазіцыя мясцовага парламенту наступная. Краіна ўтрая павялічвае фінансавае падтрыманне беларускай грамадскасці. Акрамя таго, Брытанія аб'ядноўвае сілы США, Францыі, Канады і еўразвязам і рыхтуе 5-й пакет санкцыяў. Гэта пытанне тыдняў, запэўнівае дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Увага медыяў да Беларусі, да візіту Ціханаўскай ашаламляльная. Яна большая, чым у многіх іншых еўрапейскіх краінах. Пасля сустрэчы з дыяспорай дзесяткі топавых выданняў акружылі Ціханаўскую, і ўжо некалькі дзён працягваецца нон-стоп асвятлення. Беларусь утопія навінаў. І традыцыйна не абышлося без сустрэчы Святланы Ціханаўскай з суайчыннікамі. Як неаднойчы запэўнівала лідарка дэмакратычнай Беларусі, гэта заўсёды вельмі важна і каштоўна адчуваць нашае нацыянальнае адзінства. Надзея Бельская, Белсат. 2 жніўня ён выйшаў на ранішнюю прабежку і не вярнуўся. На наступны дзень яго знайшлі павешаным у лясным масіве на ўскрайку Кіева. Сябры і знаёмыя Віталя Шышова не вераць у версію самагубства. Яны ўзгадваюць мужчыну як жыццярадаснага, смелага і добрага чалавека. Каля беларускай амбасады ў Кіеве зладзілі акцыю памяці кіраўніка беларускага дому ва ўкраіне. Героі не паміраюць, пакуль пра іх памятаюць! Я вас всех прошу, перестаньте ходить с цветами, плакатами. Мирным протестом мы ничего не решим. Вчера это случилось с Виталиком, завтра случится с вами. А им все равно. Им просто все равно на то, что мы здесь стоим, что-то кричим. Я прошу положить цветы, плакаты и начать немирный протест. Зараз вельмі цяжка гаварыць і падбіраць нейкія словы, але пакуль што мне зразумела адно, што мы мусім сёння казаць пра чарговае забойства рэжыма Лукашэнкі. Они смелые, они позитивные. Они так болели за Беларусь, и Виталик, и Бажена. Бажена уехала из Беларуси до выборов, Виталик приехал осенью. Виталик в своем белорусский дом в Украине, он помогал белорусам. Это реально, это так и было. Он герой. Он был, это такие самые, как мы, он был заўсёды радостный, заўсёды, жыццярадасны. Заўсёды дапамагаў тым, хто яго попросіць. Самоубийство — это однозначно версия вообще отметется, и опять же у полиции эта версия, она должна быть. Но человек не стал бы себя бить перед тем, как самоубийца. То есть, тем более, у него там ссадины, там и на лице, и на ногах, и по телу есть. Я думаю, сейчас будет экспертиза, я думаю, что это покажет, что это насильственная смерть. Ніхто не ў бяспецы, бо за кожным таксама можа пачацца нейкая слежка, і
Я вельмі хачу, каб беларусы не хадзілі по аднаму нідзе. Гэта ўсе навіны ў сённяшнім аб'ектыве. Больш інфармацыі знойдзеце на нашым сайце, у тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. Чытаць іх бяспечна, нягледзячы на статус экстрэмісцкіх. Адказнасць можа пагражаць толькі за рэпост ці захоўванне матэрыялаў. У студыі працавала Катя Малей. Спакойнага вечара.